За стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях, Госпаду памолімся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, за часы мірныя, Госпаду памолімся. За падарожных у моры, на зямлі і ў паветры, за нядужых, за несправядліва зняволеных сясцёр і братоў нашых, за палонных воінаў Украіны і за збаўленне іх, Госпаду памолімся. Каб нам выбавіцца ад усякага смутку, гневу, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй і захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Уладарку нашу Багародзіцу і вечна Дзеву Марыю з усімі святымі, памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная, міласць невымерная, любоў да людзей невымоўная. Ты, Уладару, па міласэрнасці сваёй зірні на нас і на святы храм гэты, і ўчыні з намі і тымі, хто разам моліцца, багатую сваю міласць і спагаду, бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Спявайце Госпаду, уся зямля, слаўце песні для Яго, дайце хвалу велічы Яго, малітвамі Багародзіцы Спас нам. Ратуй нас, Госпадзе, якія цудоўныя Твае. Дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае, малітвамі Багародзіцы Спас нам. Госпадзе, сілу Тваю, Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе, хай славіць у песнях імя Тваё Усявышні. Марыя, радзімы Твая, памілуй, ратуй, Госпадзе. Уратуй нас. Прыйдзіце і гляньце на ўчынкі Божыя, Памілуй, уратуй, Госпадзе. Ільі, Макара, Леоніда, Сяргея, Анны, Святланы, Аляксандра, Дар'і, Нікіты, Ігната, Інны, Вадзіма, Кіры, Яўгенія, Таццяны, Міхаіла. Памілуй, уратуй, Госпадзе. Ільі, Макара, Леоніда, Сяргея, Анны, Святланы, Аляксандра, Дар'і, Нікіты, Ігната, Інны, Вадзіма, Кіры, Яўгенія, Таццяны, Міхаіла. Ібо выслухаў мяне, і пачуў голас маёй малітвы, малітвамі Багародзіцы Ільі, Макара, Алены, Ольгі, Сяргея, Анны, Святланы, Аляксандра, Дар'і, Нікіты, Ігната, Інны, Вадзіма, Кіры, Яўгенія. Яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Заступі, збаў, памілуй і захавай нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Уладарку нашу, Багародзіцу і вечна Дзеву Марыю, з усімі святымі, памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша, Хрысту Богу аддамо. Госпадзе, Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай. Асвяці тых, хто любіць красу дому Твайго, праслаў іх за гэта Божаю сваёй сілаю, не пакінь нас, якія спадзяемся на Цябе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Дзесьці там на стале ляжыць Евангелле невялічкае на літоўскай мове. Прынясі сюды. Ірыны, Дар'і, Данііла, Антонія. нас на зямлі шлях Твой. Сярод людзей Ильи, Макара, Елены, Ольги, Сергея, Анны, Светланы, Александра, Дарьи, Екатерины, Артема, Вадима, Кирилла, Татьяны, Михаила, Василия, Татьяны, Петра, Валентины, Анастасии, Игоря, Сергея, Ирины, Варвары, Богдана, Евгения, Ильи, положи где-нибудь. Положи где-нибудь, не стой. Анастасия, Наталья, Олега, Татьяна, Татьяна, Катерины. Положи на стол. Здоровья Ивана. Ильи, Дмитрия, Александра, Виктории, Веры, Максима, Льва, Евгения, Олега, Кирилла, Романа. Дениса, помилуй и уратуй, Господи, Валентина, святого Господи. Алины, Вероники, Александра, Михайловны, Светланы, Александра, Антона. Покой Господи, Михаила, Елена, София, Валентина, Симеона, Георгия, Ларисы, Дмитрия, Ларисы, Дмитрия, Дианы, Дмитрия, Денисова, Татьяны, Анастасии, Богдана, Марины, Олега, Валерия, Алины, Павла, Сергея, Тимофея, Екатерины, Татьяны, Владимира, Катерины, Дарьи, Сергея, Галины, Александра, Яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Заступі, збаў, памілуй і захавай нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдобрословеннейшую, славную владарку нашу, Богородицу и вечно Деву Марию, з усімі святымі, помянувши самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддамо. Госпадзе, Ты даў нам гэтыя супольныя згодныя малітвы, паабяцаў выканаць просьбы двух ці трох, якія моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Выканай жа цяпер просьбы і нас, дзяцей Тваіх, якія будуць на карысць нам. У гэтым веку прывядзі нас да спазнання Тваёй ісціны, а ў будучым дай жыццё вечнае. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Запальвай свечку, свечку. Нашему Сыне Божий, что воскрес мертвых. Господ Бог великий, и владар могутный над усёй землей, Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас и не являем Тебе. Аллилуйя. У руках Его и после концы земли, и выше неба пролежит Ему. Боже, что воскрес мертвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Аллилуйя. Яго на Его раю стварыў Яго, і сушы рукі Ягоныя налілі. Сыне Божий, что воскрес З мертвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Аллилуйя. Усяўладны Божа наш, які устанавіў у небе чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў дзеля служэння Тваёй славе, зрабі, каб гэты наш уваход быў таксама уваходам святых анёлаў, і каб яны разам з намі служылі Табе і славілі Тваю дабрыню, бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Дабраславёны ўваход святых Тваіх заўжды, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Мудрасць. Станьма прама. Прыйдзіце, паклонімся і Прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Калі Ты зышоў на смерць і жыццё не святое, Ты знішчыў пекла смянным Смерці Тваёй, Калі ж Ты памерлы за праметнаю уваскрасіў, усе сілы нябесныя ўсклікнулі, жыцця даўча Хрысце Божа наш, слава Табе. Ушанаваў Гасподзь Рускі край, святыні, што яму, святаначальнікамі, мучанікамі, вялебнымі вызнаўцамі і праведнымі, якія верна Госпаду паслужылі, і ўзнагароду за подзвіг атрымалі, на іх жа цяпер і мы ўсклікаем, за нас маліцеся Госпаду, каб мы ў веры і справах плод добры прынеслі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Божы ахоўнікі беларускай зямлі, сёння спадзяваннем стаяць перад пасадам Святой Тройцы і нябачна моляцца Богу за нас і за краіну нашу, просячы нам супакою і велік змілавання. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Магутная Уладарка Багародзіца, мы верныя слугі Твае, выбаўленыя Табою ад бедаў, песні ўдзячнасці і перамогі Табе прыносім. Ты ж, маючы сілу непераможную, над усіх напасцяў выратуй нас, каб нам усклікнуць Табе. Радуйся, Дзева Маці. Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Божа святы, Ты між святых спачываеш. Цябе трысвятым голасам апяваюць серафімы і ўсхваляюць херувімы. Табе усе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты з нябыту ў быццё прывёў усё існае. Ты стварыў чалавека паводле вобразу свайго і падабенства свайго і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, ты даеш мудрасць і розум і не пагрэбаў грэшнікамі, усталяваўшы дзеля збаўлення пакаяння. Ты нас, пакорных і нявартых дзяцей тваіх, зрабіў вартымі ў гэтую гадзіну стаць перад славаю святога твайго ахвярніка і належнае пакланенне і ўсхваленне табе прыносіць. Ты, Валадару, прыймі і ад нашых грэшных вуснаў трысвяты спеў і наведай нас у дабрыні тваёй. Выбач нам усякую правіну, свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы, і дай нам у набожнасці служыць Табе ва дні жыцця нашага, праз заступніцтва Святой Багародзіцы і ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо Ты святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, несмяротны. Амінь. Будзем уважлівыя, мір усім. Духу Твайму. Мудрасць. Пропевем том другі, моц мая і спеў мой Гасподзь, і стаў Ён маім збаўленнем. Моц мая і спеў мой Гасподзь, і стаў Ён маім збаўленнем. Навучаючы, навучыў мяне Гасподзь, і на смерць не аддаў мяне. Моц мая і спеў мой Гасподзь, і стаў Ён маім збаўленнем. Моц мая і спеў мой Гасподзь, і стаў Ён маім збаўленнем. Мудрасць. Ліст да Рымлянаў апостала Паўла. Будзем уважлівымі. Апраўданыя вераю, мы маем мір з Богам праз Госпада нашага Ісуса Хрыста. Праз Бога таксама маем вераю доступ да той ласкі, у якой стаім і хвалімся надзеяй славы Божай. І не толькі гэтым, але хвалімся і прыгнётам, ведаючы, што прыгнёт робіць цярплівасць, а цярплівасць выпрабаванасць, выпрабаванасць надзею. А надзея не ганьбіць, бо любоў Божая вылілася ў сэрцы нашыя праз Духа Святога, які нам дадзены. Бо Хрыстос, калі мы былі слабымі, у вызначаны час памёр за безбожнікаў. Бо за праведнага наўрад ці хто памрэ. Хіба за добрага можа хто адважыцца памерці. А Бог сваю любоў да нас даводзіць тым, што Хрыстос памёр за нас, калі мы былі грэшнікамі. Дык тым больш цяпер, калі мы апраўданыя крывёю Ягонай, збаўленыя будзем праз Яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, пагадзіліся мы праз Бога, праз смерць Сына Яго, шмат больш, пагадзіўшыся, будзем збаўленымі праз жыццё вечнае. Алілуя, алілуя, алілуя. Табе, Госпадзе, дзень суду, імя Бога Якубава будзе табе абаронаю. Алілуя, Алілуя, алілуя. Госпадзе, збаў Уладара, і пачуй нас, калі будзем клікаць Цябе. Алілуя. Рана яшчэ, пачакай. Усклікнулі праведнікі, Гасподзь пачуў іх, і ад усіх бедаў выбавіў іх. Алілуя, алілуя, алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, нязгаснае святло Твайго богапазнання і адчыні вочы нашага розуму, каб нам зразумець Тваё евангельскае прапаведаванне. Укладзі ў сэрцы нашы страх дабраславёных Тваіх запаветаў, каб мы, перамогшы ўсе цялесныя пажады, маглі жыць духоўным жыццём, думаючы і робячы ўсё, што прыемна Табе. Бо Ты святленне душ і целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім разам з адвечным Тваім Айцом і з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Мудрасць, устаньма, выслухаем святое Евангелле. Мір усім. Паводле Мацвея святога Евангелля чытанне. Госпадзе, слава Табе. Демекиме скуно жибурис иракис тодел ей, таво акис вейкави сам таво кунуйбус, Свесу, оейгу таво акис несвейка, висеставо кунас, скендестам сое, тейги ейтавие эсенти свесатам си, тейкокя бейси, тои там сам. Некас негали тарнаути двем шейменинкамс, арба есвено некес, окитас милес, арба привено бус, присеришес, окита неку верс, негалите тарнаути девуй ирмамоней, тодел аш сакауюм, пердаук, несерупинките саво гивибе, кавалгисите нейсаво куно куо вилкесите, аргигевибе недаугяв уж мейста, иркунас уж драбужи, įsižiūrėkite į padangių sparnuočius, nei jie sėja, nei pjauna, nei į kluonus krauna, o jūsų dangiškasis tėvas juos maitina. Argi jūs nedaug vertesni už juos? O kas iš jūsų gali savo rūpesčiu bent per vieną sprindį prilyginti sau gyvenimą ir kamgi taip rūpinatės drabužiu, pažiūrėkite, kaip augo lauko lelėjos, jos nesidarbuoja ir neverpia, bet sakau jums, nei Saliamonas pačioje savo didybėje nebuvo taip pasiruošęs, kaip kiekviena jų. Jeigu Dievas taip aprengia laukų gėlę, kuri šiandien žydi, o rytoj metama į krosnį, tai argi jis dar labiau nepasirūpins jumis, maži tikėjai? Todėl nesisielokite ir neklausinėkite, ką valgysime, arba ką gersime, arba kuo vilksime. Visų tų dalykų vaikos pagonys. Jūsų dangiškasis tėvas juk žino, kad viso to jums reikia. Jums pirmiausia ieškote Dievo karalystės ir jo teisumo, o visa tai bus jums pridėta. Garbė tau, Viešpatie, garbė tau. Сказаў Гасподзь: свяцільнік целу ёсць вока, ды вось, калі вока тваё будзе здаровае, то ўсё цела тваё светлае будзе, калі ж вока тваё будзе нягоднае, то ўсё цела тваё цёмнае будзе. Дык вось, калі святло, якое ў табе, цемра, тады якая ж сама цемра? Ніхто не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе трымацца, а другому пагарджаць. Не можаце Богу служыць і мамоне, таму кажу вам, не турбуйцеся для душы вашай, што вам есці і што піць, ні для цела вашага, у што апрануцца. Ці ж душа не больш значыць за ежу, а цела за адзенне? Зірніце на птушак нябесных, яны не сеюць і не жнуць і не збіраюць у жытніцы, і Айцец ваш нябесны корміць іх. Хіба вы не намнога лепшыя за іх? Хто ж з вас, турбуючыся, можа дадаць сабе росту хоць на адзін локаць? І пра вопратку чаго турбуецеся? Паглядзіце на лілеі палявыя, як яны растуць, не працуюць і не прадуць, але кажу вам, што і Саламон ва ўсёй славе сваёй не апрануўся так, як кожнае з іх. Калі ж траву палявую, якая сёння ёсць, а заўтра будзе кінута ў печ, Бог так убірае, хіба не намнога лепш вас, малаверы? Дык вось, не турбуйцеся і не кажыце, што нам есці альбо што піць, альбо ў што апрануцца, бо ўсяго гэтага шукаюць язычнікі. Ведае бо Айцец ваш нябесны, што вы маеце патрэбу ва ўсім гэтым. Шукайце ж найперш царства Божага і праўды Яго, і гэта ўсё дадасца вам. Дык вось, не турбуйцеся пра заўтрашні дзень, бо заўтрашні сам за сябе патурбуецца, досыць кожнаму дню свайго клопату. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Сядайце, калі ласка. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Калі чытаем гэтае Евангелле, то, канешне, я думаю, у многіх з нас узнікае пэўны дысананс. І, можа, у нашых цяперашніх абставінах жыцця гэты дысананс яшчэ большы, бо як можна не клапаціцца пра ежу, пра вопратку, пра заробак, калі і так ледзьве-ледзьве канцы з канцамі зводзім. І ці не гэта становіцца цэнтрам сапраўды нашага жыцця? І вось Господь папярэджвае пра тое, што такая небяспека сапраўды існуе, калі ўсё жыццё наша пачынае круціцца толькі вакол вось гэтых зямных рэчаў. І, канешне, калі мы, напрыклад, жылі дома, у нас былі свае дамы, мы маглі спакайней неяк вот і разважаць нават над гэтым тэкстам. Але я думаю, што тады гэты тэкст да нас так і не тычыўся, як зараз вот ён адрасуецца нам. Бо менавіта пагроза ўзнікае тады, калі не хапае, калі ёсць пагроза, калі ёсць страх. І вось менавіта нам сёння гэтае слово вельмі, вельмі важнае, што не клапаціцеся пра вось гэтае зямное, не рабіце гэта, як ён сказаў, што у першую чаргу няхай вашым клопатам будзе Царства Божае, а ўсё астатняе дадасца. І калі мы мяняем вось гэтыя палюсы, то тады не маем ні Царства Божага, тады не маем ні спакою і не маем поспеху ў тым, што мы здабываем. І таму, як бы страшна нам не было, як бы цяжка нам не было, галоўным нашым клопатам нашага жыцця павінна быць валадарства Божае. І калі мы жывём валадарствам Божым, то тады неяк лепш складваецца, мы больш натхнёныя, мы здольныя паглядзець на нашае жыццё з больш высокай перспектывы і ўбачыць нейкія выхады з нашых жыццёвых сітуацый, якія, калі чалавек паглыбляецца ў гэтую паўсядзённасць, у гэтую барацьбу за хлеб надзённы, ён ужо не бачыць нічога, толькі вось каб зрабіць вось тое самае неабходнае. І вось, дарагія мои, гэта выклік. Ніхто з нас, я думаю, не зможа сказаць, што гэта лёгка. Гэта выклік, гэта заклік, і гэтаму трэба вучыцца. І мы не ведаем, як доўга нам прыйдзецца быць на чужыне, але гэты этап, яго можна скарыстаць і для гэтага таксама. І вот яшчэ сёння гучаць вось гэтыя словы, што свяцільнік целу ёсць вока. Господь кажа пра, ну, уласна кажа пра тое, як мы глядзім на гэты свет. Калі вока твоё цёмнае, калі хтосьці з нас адзявае гэтыя цёмныя акуляры, то мы глядзім, і ўсё цёмнае. Калі вока твоё светлае, акуляры, як у мяне, бачыце, светлыя, то мне ўсё светлае. І сапраўды гэта таксама такая важная установка Господа для нас. Якімі вачыма мы глядзім на свет? Цёмнымі, што ўсё дрэнна, ўсё не атрымоўваецца, ўсё не так, всё не складваецца, все людзі дрэнныя, нікому верыць нельга, ніякай надзеі няма. Ну, тады і ўсё жыццё твоё будзе цёмнае. І ўсё ж такі Господь кажа нам, што такі погляд неправільны. І калі мы у сабе пачынаем заўважаць, што пачынаем ныць, скардзіцца, наракаць, то гэта вот якраз той момант, калі сатана адзявае нам цёмныя акуляры і заставляе нас глядзець на гэты свет сваім поглядам. А яшчэ гэтае слово, вось вока твоё светлае і ўсё цело твоё светлае, яны адносяцца і да сённяшняга свята сабора ўсіх беларускіх святых, бо Таксама мы на нашу гісторыю можам глядзець по-рознаму. І вось Господь дае оптыку такога погляду на гісторыю праз гісторыю нашых святых, праз людзей, якія прайшлі свой жыццёвы шлях. І вот калі паглядзець на ўсіх тых людзей, якіх мы ўшаноўваем у ліку беларускіх святых, то ці лёгкім было іхняе жыццё? У каго з іх было лёгкім жыццё? Да бадай ні ў кога. Гэта людзі, якія прайшлі свае выпрабаванні, свае цяжкасці, якія не падпалі пад нейкія такія маркотныя настроі, не расчараваліся, не апусцілі рук, якія з верай у Бога, з Божым натхненнем, натхненнем Духа Святога здзейснілі тое, што трэба было здзейсніць згодна з провідам Божым. І таму, дарагія мае, давайте таксама будзем глядзець на гісторыю нашай краіны, нашага народа, на гісторыі нашы асабістыя праз вось гэтую прызму. Праз прызму таго, што чалавек, калі праходзіць праз выпрабаванне, ён здабывае святасць, калі ён не апускае рук. Таму малітвамі ўсіх беларускіх святых і Божым дабраславеннем няхай Господь дапаможа і нам усім дасягнуць валадарства Божага, а па дарозе да валадарства Божага не аддавацца маркоце, не аддавацца усякім дурным настроям, а натхняцца Божым духам і Божай радасцю. Амінь. Скажам усе, ад усяе душы, ад усяго розуму нашага скажам: Госпадзе, усеўладны, Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за вялікага спадара нашага сусветнага патрыярха Варфаламея і за экзарха яго спадара нашага епіскапа Таміскага Панарэта, за прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце, сясцёр і братоў нашых. Таксама молімся за вялебных і заўсёды памятных заснавальнікаў святых храмаў Божых і за ўсіх ужо спачылых айцоў і маці, братоў і сясцёр нашых, што тут ляжаць і ўсюды праваслаўных. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашага і малітву, і памілуй дзяцей Тваіх, усіх, хто сабраўся на гэтую літургію, усіх братоў і сясцёр супольнасці нашай і дзяцей Тваіх, цяжкахворую Яну, Івана, Марыну, Віктара, Аляксея, Аляксандра, Кірыла, Івана, Глеба, Мірона, Ганны, Наталлі, Алены, Яны, Любові, Кірыла, Анастасіі, Анатолія, Аліны, Ірыны, Яраслава, Анны, Сяргея, Марыі, Ангеліны, Людмілы, Сяргея, Мацвея, Ігара, Максіма, Марыны, Максіма, Цімура, Марыны, Ігара, Міхайла, Анастасіі, Кацярыны, Анастасіі, Уладзіславы, Яны, Таццяны, Вольгі, Вячаслава, Юліі, Надзеі, Станіслава, Веры, Зміцера, Багдана, Ігара, Ганны, Ірыны, Ніны, Аляксандра, Сяргея, Максіма, Дар'і, Кацярыны, Сабіны, Вайды, Руты, Біруты, Лаўры, Марыуса, Аўрэліі, Явіты, Саўлюса, Хрысціны, Дзмітрыя, Пятра, Марыі, Ірыны, Наталлі, Дар'і, Ірыны, Ірыны, Сяргея, Юліі, Томаса, Данііла, Таццяны. Ласкаю і шчодрасцямі Тваімі задаволь усе просьбы іх і выбач ім усе правіны вольныя, міжвольныя. Няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны іх перад пасадам валадарства Твайго і абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора і хвароб збаў, і падай здароўе з даўгалеццем. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараванні ім усяго неабходнага для жыцця на чужыне, аб хутчэйшым вяртанні на бацькаўшчыну. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх найхутчэйшае вызваленне. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ молімся за перамогу народа Украіны, за свабоды нашага беларускага народу, за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, няпраўду і беззаконні. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, працаўнікоў, за ўсіх прысутных тут людзей, што чакаюць ад Цябе вялікай і багатыя міласці. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Бо Ты міласцівы, чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ таксама молімся за ўпакаенне душ спачылых слугаў Тваіх Аляксандра, Марыі, Сяргея, Алега, Таццяны, Ліліі, Уладзіміра, Антона, Васіля, Інэсы, Ганны, Вольгі, Юрыя, Уладзіміра Ігара, воіна Паўла, воіна Яўгена, воіна Кацярыны, воіна Івана, Аляксея, Міхала, Любові, Міхала, Леаніда, Елізаветы, Марыі, Іосіфа, Аксаны, Сямёна, Ларысы, Ігара, Яўгена, Віталя, Уладзіміра, Елізаветы, Меланіі, Івана, Аляксандра, Аксаны, Юліі, Міхайла, Марыі, Пятра, Міхайла, Васіля, Феадора, Еўдакіма, Фёдара, заўжды памятнага мітрапаліта Філарэта, заўжды памятнага архіепіскапа Арцемія, Ірыны, Яўгенія, Вячаслава, Ганны, Стэфаніды, Васіля, Яніны, Васіля, Галіны, Святланы, Ірэя, Васіля, Ганны і ўсіх ад веку спачылых, айцоў і маці, братоў і сясцёр нашых, усіх, хто аддаў сваё жыццё за свабоду, годнасць і незалежнасць беларускага народу і за выбачэнне ім усякае правіны, вольнае ж і міжвольнае. Каб Гасподзь Бог усяліў душы іх туды, дзе ўсе праведныя спачываюць. Міласці Божай, валадарства нябеснага, выбачэння грахоў іх у Хрыста, несмяротнага Валадара і Бога нашага, просім. Божа духаў і ўсякае плоці, Ты смерць патаптаў, д'ябла перамог, жыццё свету Твайму даў. Сам, Госпадзе, супакой душы спачылых дзяцей Тваіх, усіх, за каго мы сёння маліліся, і дзяцей Тваіх, Вольгі, Юрыя, і ўпакой іх у месцы светлым, у месцы квітнеючым, у месцы спакойным, дзе няма пакутаў, журбы і стогнаў, усякую правіну, учыненую імі словам або ўчынкам, або думкаю, як добры і чалавекалюбны Бог прабач, бо няма чалавека, які б жыў бы і не зграшыў, бо толькі Ты адзін без граху. Праўда Твая, праўда навекі, і слова Твая ісціна, бо Ты ўваскрасенне, жыццё і ўпакаенне спачылых дзяцей Тваіх, заўжды памятнай Валянціны, і ўсіх, за каго мы сёння тут маліліся, Хрысце Божа наш, і Табе славу ўзносім, з беспачатным Тваім Айцом і ўсе святым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Верныя, памолімся за пакліканых, каб Гасподзь змілаваўся над імі, каб прасвятліў іх словам праўды, каб даў ім зразумець Евангелле праўды, каб з'яднаў іх са святой сваёй паўсюднай апостальскай царквой. Госпадзе Божа наш, які жывеш на вышынях і глядзіш спагадліва на пакорных, які паслаў збаўленне роду людскому адзінароднага Сына Твайго і Бога нашага Ісуса Хрыста, глянь на слугаў Тваіх, якія рыхтуюцца да прыняцця святога хрышчэння, і зрабі, каб у свой час яны сталіся годнымі вады адраджэння, адпушчэння грахоў, вопраткі несмяротнасці, з'яднай іх з Тваёй святой паўсюднай апостальскай царквой і далучы іх да Твайго выбранага статку, каб яны разам з намі славілі Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Усе верныя, яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Яшчэ і шматразова прыходзім да Цябе і молімся Табе, добры чалавекалюбчы, каб Ты, выслухаўшы ласкава нашыя просьбы, ачысціў нашыя душы і цела ад усякай нячыстасці цялеснай і душэўнай і даў нам без асуджэння стаць перад Тваім святым ахвярнікам. Дай, Божа, і тым, што моляцца разам з намі, поспех у жыцці і веры і ў разуменні духоўных рэчаў. Дай ім, якія са страхам і любоўю служаць Табе, прыняць без віны і асуджэння святыя Твае тайны і быць годнымі Твайго нябеснага валадарства, каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Стой тут, я тебе 10 минут, я тебе не запалю свечку. Стой пакуль там. Не туши, не туши. Стой тут, не туши. Ητα Χερουβείμ μυστικώς εικονίζοντες και τη ζωόπιο τριάδι των τρισάγιων γύμνων προσάνταντες, πασανήν βιωτικήν από το μεταμέρημα, ως τον βασιλείο των γόλων υποδειξόμενοι τες αγγελικές αουράτους δορυφορούμενων τάξης, Αλληλούια, Αλληλούια, Αλληλούια. Мы, што херувімаў таямніча яўляючы жыватворчай Тройцы трысвятую песню, спяваючы, усякі цяпер адкладзём жыццёвы клопат, каб валадара ўсіх мы прынялі, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы, што херувімаў таямніча яўляючы жыватворчай Тройцы трысвятую песню, спяваючы, усякі цяпер адкладзём жыццёвы клопат, каб валадара ўсіх мы прынялі, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Даруйце мне, браты і сёстры. Выходзьце, становіцеся пасярэдзіне. Выходзь і становіся пасярэдзіне. Высока падымай свечку. Спадара нашага Варфаламея, архіепіскапа Канстанцінопаля Новага Рыма і сусветнага патрыярха, і спадара нашага, вялебнага Панарэта, епіскапа Таміскага, патрыяршага экзарха Літвы, няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў, вялебных мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў, увесь святарскі манаскі чын, братоў і сясцёр супольнасці нашай, усіх, хто тут спявае і працуе, нашых ахвярадаўцаў, і ўсіх вас, прававерных хрысціянаў, няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Дабрашчасны Іосіф з дрэва зняў пачэснае цела Тваё, плашчаніцаю чыстаю абвіў і духмянасцямі ў новай магіле закрыўшы паклаў. У магіле плоццю, у пекле ж душою, як Бог, у раі ж з разбойнікам, і на пасадзе Ты быў, Хрысце, з Айцом і Духам, усё напаўняючы неапісальны. Яко Живоносец, яко рояк краснейший, воистину и чертога всякого царского, показася светлейший, Христе, гроб Твой, источник нашего воскресения. Дабрашчасны Іосіф з дрэва зняў пачэснае цела Тваё, плашчаніцаю чыстаю абвіў і духмянасцямі у магіле новай закрыўшы паклаў. Ашчасліў, Госпадзе, з ласкі Тваёй Сіён, і няхай збудуюцца сцены Іерусалімскія. Тады пакладуць на ахвярнік Твой цяльцоў. Дополним молитву нашу Господеви. О предложенных честных дарех Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божьим, входящих вонь Господу, помолимся. О, избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Дне всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирно, верно наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончать и у Господа просим. Христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на страшном судище Христове просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Щедротами единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Мир всем. Узлюбим один одного, каб у однодумности вызнавать. Возлюблю Тебя, Господи. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Яўген, Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посреди нас. Христос посреди нас. Христос посреди нас. Христос посеред нас. Христос посреди нас. Христос посреди нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Оглашенные. Христос посеред нас. Или оглашенные. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Олеська, Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. І ще раз. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Оглашенные. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Ну так ви за дверима, тому я і кажу. Дзверы, дзверы, да мудрасці будзем уважлівымі. У адзінага Бога Айца, Усеўладара, Творцу неба і зямлі, і ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла Бога істиннага ад Бога істиннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс, і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы, і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, і якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую, паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станьма добра, станьма са страхам. Будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога і Айца, і прычасце Святога Духа, няхай будзе з усімі вамі. Узвысім сэрцы. Падзякуем Госпаду. Айцу. Належна і правільна Цябе апяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго, бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё, і ўпаўшых Ты зноў узняў, і не адступіўся, аж дакуль не зрабіў усё, каб узвесці нас на неба і падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе і адзінароднаму Твайму Сыну, і Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя і невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў вартым, хаця і атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы, пераможную песню спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Святы, святы Гасподзь сіл, неба і зямля полны хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Асанна на вышынях. З гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, Валадару, Чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем: Святы і ўсесвяты Ты, адзінародны Твой Сын, Дух Твой Святы, святы і ўсесвяты Ты, і слава Твая дзівосная. Ты свет Твой так палюбіў, што даў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І вось, прыйшоўшы і цалкам давёўшы да ладу ўсю справу, распачатую дзеля нашага ўратавання, у тую ноч, калі быў выдадзены, ці хутчэй, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб, у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі узнёс падзяку, дабраславіў, разламіў, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і келіх пасля вячэры, кажучы: «Піце з яго ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэтую збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас здзейсненае, крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое слаўнае зноў прышэсце, Тваё, Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Цябе апяваем, Цябе дабраслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молім Цябе, Божа наш, яшчэ прыносім Табе гэтае духоўнае бяскроўнае служэнне і просім Цябе, і молім, і умольваем, пашлі Духа Твайго Святога на нас і на ускладзеныя дары гэтыя, і зрабі гэты хлеб каштоўным Целам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў келіху гэтым, каштоўнаю Крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і пачэсным Целу і Крыві Госпада і Бога, і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Каб яны былі для тых, хто прычашчаецца, на цвярозасць душы, дзеля выбачэння грахоў, дзеля супольнасці са Святым Тваім Духам, дзеля здзейснення валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, але не на суд ці на асуджэнне, яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за спачылых у веры, прайцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў, за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў, асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю. Багародзіцу. Присную Багародзіцу Царыцу. За святога Яна, прарока, прадвесніка і хрысціцеля, за святых слаўных і ўсевялебных апосталаў, за святога прападобнага Лявонція Віленскага, якога ёсць гэтая царква, за усіх святых зямлі беларускай, якіх памяць мы сёння адзначаем, і за ўсіх Тваіх святых, праз хадайніцтва якіх наведай нас, Божа, і ўспомні ўсіх, хто спачыў у надзеі на ўваскрасенне і жыццё вечнае, ад веку спачылых айцоў і маці, братоў і сясцёр нашых. І дай ім спачын, Божа наш, там, дзе ахіне іх святло аблічча Твайго. Яшчэ шчыра молім Цябе, успомні, Госпадзе, усіх праваслаўных епіскапаў, якія правільна навучаюць Слову Тваёй ісціны, усіх прасвітараў і дыяканаў у Хрысце, увесь святарскі і манаскі чын. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці, за дзяржаву літоўскую, уладу і войска яе, за краіну нашу Беларусь і за наш беларускі народ. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць на сваёй зямлі, каб мы жылі ў бяспецы і міры, лагодна і ціха, з усёй пабожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея і экзарха і гаспадара нашага, епіскапа Таміцкага Панарэта, і захавай іх для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб яны правільна навучалі Слову Тваёй ісціны. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, і ўсе гарады і краіны, і тых, хто з верою жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, на зямлі і ў паветры, хто хварэе, пакутуе, хто знаходзіцца ў несправядлівым зняволенні і палоне, і збаў іх. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах і тых, што памятаюць пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласці Твае пашлі, і дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і апяваць усепачэснае, цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага, Ісуса Хрыста, з усімі вамі. Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господу помолімось. За принесені й освячені чесні дари Господу помолімось. Щоби людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний і мислений свій жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімось. Єдність віри і причастя Святого Духа виблагавши, саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. На Тебе покладаємо все життя і всю надію нашу, Владико людинолюбний, і просимо, і молимо, і благаємо. Сподоби нас причаститися небесних Твоїх і страшних таїн, цієї священної духовної трапези з чистою совістю, на відпущення гріхів, на прощення провин, на спільність із Духом Святим для успадкування Царства Небесного, на дерзновення перед Тобою не на суд і не в осуд. І спадобі нас, Уладару. З адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які есць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе Валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Мір усім. Галовы нашыя перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Валадару, што сваёй невымернай сілаю ўсё стварыў Ты і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Уладару, прынесеныя тут дары ўсім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, на зямлі і ў паветры. Вызвалі несправядліва зняволеных і палонёных, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю і шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Увага! Святое святым! Раздрабляецца і раздзяляецца Ягня Божае, якое раздрабляецца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца. Ісус Хрыстос перамагае. Воскрикните, праведники, Господу в радости, хвала пасуе праведным. Алілуя, алілуя. Напаўненне Духа Святога. Дабраславёная цеплыня святынь Тваіх заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Учора я паскардзіўся Айцу Георгію. Кажу, ну вось як так не атрымоўвалася? Як куды не перайдзі беларусам, на якую юрысдыкцыю, а так ці інакш толькі ў трэцюю нядзелю Пяцідзесятніцы шануем сваіх беларускіх святых. На што ён мне кажа: «Ну так ты звярні на чытанні, якія, гэта ж нашы чытанні». І сапраўды, урывак сённяшні з ліста да рымлянаў, ён мае абсалютнае дачыненне як да тых, хто складае гэты сабор нашых святых, так і да нас сённяшніх. Таму што ён галоўным героем сённяшняга урыўку з'яўляецца надзея. Тое, чаго нам больш за ўсё не стае, чаго нам менш за ўсё, да чаго мы менш за ўсё прыбегаем. І справа ў тым, што апостал Павел распавядае ланцужок, у якім мы вельмі хутка рвемся, які мы у пэўным сэнсе не праходзім. Вось ён пачынае з прыгнёту, і гэтае слово нам добра зразумела. І ўжо на гэтым слове мы разумеем, што калі нам цяжка, мы хочам скардзіцца, хочам жаліцца, хочам шукаць Влад, вінаватых, Влад. чаму І так гэта тэж. сталася, Влад. хочам Чырвоны плат. абвінавачваць, хочам крычаць аб справядлівасці, каб гэта ўсё спынілася. А між тым слова «прыгнёт», якое ўжываецца апосталам Павлам, гэта у самым лёгкім варыянце гэта тая прылада, дзякуючы якой з Маслін здабываюць алей. Ну, то бок, разумееце, гэта не такая ж простая справа. Гэта ціск, які не проста на які пажаліцца, а які вытрымаць не так проста. Але апостал на гэтым не спыняецца. Ён кажа, што гэты прыгнёт, гэты ціск, неімаверны ціск, павінен выклікаць у нас трываласць. І, ну, падаецца, ну каму, як не беларусам, ужо трываць? Мы там давным-давно ведаем з часоў КВЗ жарт пра таго хлопчыка, які здольны стрымваць, што, маўляў, гэта датычна толькі беларусаў, але ж не так. Таму што ў Слове Божым, і апостал Павел таксама ўжывае гэтае слово, цярплівасць — гэта не здольнасць сціснуць зубы і чакаць. Цярплівасць — гэта адмаўляцца як мага даўжэй, адмаўляцца ад помсты, ад гневу і ад жадання камусьці врэзаць. Ну, давайте пагадзімся шчыра, што вось тут мы ўжо паламаліся ўсе. І ўжо нават пра наступны этап можна не размаўляць. І менавіта таму нам сёння у дзень шанавання беларускіх святых нам сёння даецца гэты урывак, каб зноў нагадаць, што надзея ёсць, і яна ажыццяўляецца тымі і толькі тымі, хто паўнавартасна выконвае гэты ланцужок, хто праходзіць яго, маючы трываласць, маючы выпрабавальнасць і маючы надзею. І яшчэ две важныя рысы, две важныя дэталі да гэтага. Давайте памятаць, што ў сярэднявеччы з'явіўся такі тэкст мастацкі, які потым будуць называць пятым евангеліем, гэта камедыя Данте, дзе месцам, дзе няма надзеі, дзе не жыве надзея, называецца пекла. Яно такі на браме уваходзе, пры ўваходзе у пекла напісана: «Пакінь спадзяванне кожны, хто сюды ўваходзіць». Калі мы сабе дазваляем адмаўляцца ад спадзявання, давайте разумець, дзе мы ў гэтую хвіліну самі сябе, куды мы ў гэтую хвіліну самі сябе размешчваем. І другая абставіна: толькі у пачатку ХХ стагоддзя з'явіўся такі тэолаг, паэт Шарль Пегі, які вельмі добра і багата стаў думаць пра тое, што ёсць надзея, што азначае гэта дабрадзея. Цікава, што амаль 2000 год усіх цікавіла любоў, усіх цікавіла вера, а надзея ніколі не разглядалася. І вось настаў час ХХ стагоддзя, цяжкога, невыносна цяжкога, чалавеча ненавіснага, выпрабавальнага. 21 стагоддзе не менш па сваёй канцэнтрацыі, гэта час надзеі. Надзеі, пра якую трэба думаць, якую трэба адчуваць. Дык вось, Шарль Пегі называе яе маленькай, самай маленькай, незаўважнай дзяўчынкай, якая заўжды з намі побач, якая заўжды турбуецца аб нашым супакою, аб нас і каб нам было добра. У гэтым месцы важна сабе задаць одно пытанне. Я яго задам і пакіну вам. А на што мы спадзяемся? І у якасці падказкі скажу, што пытанне сфармавана дрэнна, таму што тут ёсць займеннік «на што». Ні на што. Надзеяцца немагчыма. Тут павінен быць займеннік «на каго». Амінь. Со страхом Божиим, верою и любовью приступите. Благословенны, хто прыходзіць у імя Госпадава, Гасподзь Бог з'явіўся. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшных збавіць. З якіх першы ёсць я. Яшчэ верую, што гэта ёсць само пачэснае цела Тваё, і гэта ёсць сама пачэсная кроў Твая. Малюсь Табе, даруй мне правіны мае, вольныя, міжвольныя, зробленыя ў словах і ў справах, свядома і несвядома, і спадобі мяне неасуджана прычасціцца пречыстых Тваіх таемстваў, Госпадзе, у збаўленне грахоў маіх, у жыццё вечнае. Амінь. Вячэры Тваёй таемнай, Сыне Божы, прычаснікам мне дазволь быць. Бо ворагам Тваім я не выдам тайны, не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Памяні мяне, Госпадзе, ва ўладарстве Тваім. Няхай ні ў суд і ні ў асуджэнне будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на збаўленне грахоў маіх, на жыццё вечнае. Амінь. Зміцер, падыдзі, патрымай плац. Дамініка прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Караліна прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Алесь прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Цела і кроў Хрыстовая. Цела і кроў Хрыстовая. Цела і кроў Хрыстовая. Цела і кроў Хрыстовая. Цела і кроў Хрыста. Цела і кроў Хрыста. Цела і кроў Хрыста. Падыходзь, Яўген. Цела і кроў Хрыста. Цела і кроў Хрыста. Цела і кроў Хрыста. Цела і кроў Хрыста. Цела і кроў Хрыстова. Цела і кроў Хрыста. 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 Алілуя, алілуя, алілуя. Адмый, Госпадзе, грахі тых, што паміналіся тут, крывёю Тваёю пачэснаю, малітвамі святых Тваіх, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Збаў, Божа, людзей сваіх і дабраславі удзел свой. Прынялі Духа Нябеснага, нашли веру правдивую, Кланяемся нераздельней Троице. Дабраславёны Бог наш заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Узнясіся на нябёсы, Божа, і па ўсёй зямлі слава Твая. Ты ўзнёсся на нябёсы, Божа, і па ўсёй зямлі слава Твая. Ты ўзнёсся на нябёсы, Божа, і па ўсёй зямлі слава Твая. Святых Тваіх боскіх несмяротных і жыватворчых тайнаў, захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Прости приимше святых, божественных, пречистых, небесных, животворящих, страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. День весь совершен, свят, мирен и безгрешен, и спросивши сами себе и друг друга, и всю жизнь нашу Христу Богу предадим. Яко Ты еси воскресение, яко Ты еси освящение наше, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. З миром вийдемо. Господу помолімось. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї, збережи і освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх за це божественною Твоєю силою. Не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом бережений Литві, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благодаяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Владарсус. Да благословение Господнє на вас, Його ласкою чоловіколюбства вам завжди, тепер і завсюди, і на віки веков. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Ісусу, Сину і Святому Духу, тепер і завсюди, і на віки веков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. У воскрослый з мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой своей Матери, які у святих Отця нашого Яна, архиепископа Константинопольського, Златоустого, святого преподобного Леонтия Карповича, архимандрита Виленского, якого есть гэтая церква, молитвами усіх святих землі белорусской, яких память мы сегодня здійсняем, молитвами святих і праведних богайців, які ми Ганни і всіх святих, нехай помилує і збавить нас, бо он добрий і чоловіколюбний. Зараз, дорогі брати і сестри, Миколай проспіває величання святим землі білоруської. Заспявайце трапар. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Божия охотники белорусские земли, что не заподевали стоящие на самом Тройцы, и няма што молиться Богу за нас и за країну нашу, просячи нам супокою і велич змилования. Величаем, величаем вас, усе святыя зямлі беларускія, бо вы моліце за нас Хрыста, Бога нашага. Са святам усіх віншую, і няхай святыя беларускія дабраслаўляюць нашу грамаду, ахоўваюць нас ад усяго злога і дапамагаюць удасканальвацца ва ўсім добрым. На гэтым тыдні у нас на сераду прыпадае свята нараджэння святого Яна, прадвесніка і хрысціцеля Гасподняга. І гэта выходны дзень, таму літургія будзе па раскладу нядзельнага дня о 10:30 мы будзем служыць літургію на гонар і ўшанаванне Яна Прадвесніка. Так што запрашаем усіх. Пасля літургіі абавязкова арганізуем сябрыну, так, можа, побольше чего-нибудь принесем. Вот, так что, кто с города не съезжае, то запрашаем. Еще, дорогие браты и сестры, хочу сказать, что у мінулым годзе некоторые наши прихожане ездили у Кернаве. Это добра, нічога супраць не маю, але памятайце, што ўсё ж таки там ёсць і розныя там язычніцкія такія абрады. Так што паехаць паглядзець — гэта адно, вот, але не занадта аддавайцеся гулянням, вот, так, со стороны, да, со стороны можно глядзець. Вот, да, потому что ўсё ж таки, ну, гэта таксама трэба разумець. Ну і спадзяюся, што наведванне святкаванняў, як па-літоўску Йонінас, Юнінас, што не перашкодзіць вам прыйсці і ўшанаваць памяць святога прарока Божага. Да. Йонаса. Да. Да, падыходзьце, калі ласка, пад дабраславенне, і ўсіх запрашаем на сябрыну. Да, скарбніца дзынькае скарбонкай, тоже можно подвести. Юра. Дарагія нашы ўсе, дзякуй вялікі за усім, хто быў сёння на службе. Да сустрэчы праз тыдзень. Пока. Зараз пагляджу, што напісалі ў чаціку. Так. Ага, усё, да сустрэчы.